Шановне спадарства, у нас у студыі ўжо з'явіўся госць Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёна, таксама кіраўнік грамадскай арганізацыі Беларусь 2.0. Робім разам. Вітаем вас, Сергею, дзякуй, што всталі раніцаю і прыйшлі да нас. Привітанне. Да, ну і от паразмаўляем, напэўна, давайце пра такую вельмі важную штуку. Таму што учора з'явілася інфармацыя аб тым, што вось прадстаўнікі палка Пагоня падпісваюць першыя кантракты з украінскімі ўзброенымі сіламі. Што гэта, як гэта будзе адбывацца? Ну, таму Як што гэта будзе выглядаць далей? таму што самае галоўнае ж тут не толькі што з узброенымі сіламі Украіны, а тое, што з сіламі спецыяльных аперацый. Гэта справа вельмі важная, таму раскажыце, калі ласка, гэта будзе нейкае асобнае падраздзяленне, ці як гэта будзе выглядаць увогуле супраца менавіта з сіламі спецыяльных аперацый Украіны? Ну, ведаеце, это не будзе на сённяшнім этапе асобным падраздзяленнем, а як бы адмыслова, як бы іх разаб'юць на невялікія групкі і далучаць ужо да больш вопытных украінцаў, дзе яны, скажем так, калі яны пройдуць, атрымаюць гэты ўжо досвед, то ў канцы як бы паабяцана, да, што іх збяруць ужо адзін полк, и они будут еще разом. То бок это такая стажировка. Да, да. Это и стажировка, это, в принципе, на мое разумение, это вельми разумно. Потому что, ну, як бы розный узровень досвіду, тому это, ну, в моим разумении, это то, чего якраз бракуе ў другім беларускім падраздзяленні. Так. А вот яны якраз будуць накіраваныя зараз у гэтае падраздзяленне, накіраваныя на фронт, альбо гэта далей будзе працягвацца нейкае навучанне на палігонах, то бок яшчэ на тэрыторыі Украіны? Ну, по полку Пагоня, я вам скажу, это самое. Па-перш за ўсё, хлопцы трэніраваліся па прыезду, праходзілі багата разоў верыфікацыю, праходзілі паліграфы, то бок адбор вельмі такі, ну, сур'ёзны. Это самое, трэніраваліся яны спачатку на тэрыторыі Польшчы, з таго боку это і фізуха, і ўсё. Я, напрыклад, ну, што гаварыць пра нашых хлопцаў з Белага легіёну, то раскіданы абсалютна па ўсіх падраздзяленнях, і нават болей не чыста беларускіх, а чыста украінскіх. Так. Я вам скажу, што некаторыя нашы, ну, просто як бы не рызыкуюць, як бы так дарослыя. Ну, трэба разумець, што Белы легіён фармаваўся яшчэ ў канцы 90-х. І зараз, напрыклад, нават нашым інструктарам ужо і за 50, і пад 60 можа быць, ну, і багата хто, як бы так, з задавальненнем, канешне, гавораць, што пайшлі бы вот менавіта ў ССО, але ж, ну, фізуха такая, што хлопцы ўжо проста не рызыкуюць, што і калені ўжо вылятаюць, і ўсё, разумееце? Зразумела, жаўнер мусіць быць спраўны. Так, Сергей, так. а вось як украінцы рэагуюць на вось такія вкіды беларускіх жаўнераў да іх адзінак баявых, вось як складваюцца адносіны на месцах? Добра. Разумееце, складаны перыяд паміж беларусамі і украінцамі быў от якраз, калі першыя дні паляцелі ракеты, от тады было вельмі паганае як бы стаўленне да беларусаў. Ну, але ж, ну, вот якраз беларускія падраздзяленні это былі самыя бяспечныя месцы для беларусаў. Бо я, напрыклад, напаткаў такі досвед, што вот на тым этапе прыйшлося як бы так, ну, з мяшком на галаве і ў наручніках суткі правесці, да, в СБУ. Вы былі, так? Так, я папаўся, да. Ну, таксама пошук агентаў адбываўся. Так? Пошук агентаў, і, разумееце, украінцы больш эмацыйныя, чым беларусы. Это мы як бы цераз галаву ўсё пропускаем, аналізуем і нейкае інтэгральнае такое выпрацоўваем для сябе. А украінцы спачатку так эмацыйна нешта робяць, а потым як бы пачынаюць аналізаваць, што і навошта. Ну. То бок, ну, вот на такім этапе, да, папаўся. Ну, так сабе стратэгія, канешне. І што вам тады казалі? Ну, што казалі, я яшчэ, у мяне ж як бы сын быў у падраздзяленні Каліноўскага. Это самае. То мы разам з ім перамяшчаліся былі па Ўкраіне. Ну і натуральна, як бы так адразу, ага, адзін дэсантнік, другі разведчык, блин, значыцца, это выконваць нейкія задачы, хто, што. Я кажу, да я тут з 14-го года, як бы, вот, позвоните тому, там, генералу, ці этому, ну. Спачатку это работало, а вот, напрыклад, калі ўжо бліжэй да Галічыны, туды пад'язджаеш, там уже это не работае. Кажу, ну, генерал, это там, а мы тут, ну. А што змяніла гэту сітуацыю? Вось цяпер прайшло больш за 3 месяцы ад пачатку вайны. Менавіта паводзіны беларусаў, як бы так, менавіта на фронце, да. Ну і трэба разумець усё ж такі в адміністрацыі Зеленскага, як мінімум, Арестович, Падаляк,
Галина Вербіцкая, якія, ну, яны як бы не то, што беларускія карані, а некаторыя з іх сябе лічаць як бы свядома беларусамі, так. Таму яны натуральна рупіліся, як менавіта медыйна это ўсё шырока прайшло, што беларусы ваююць разам з украінцамі за Украіну. І за Беларусь. Так. І вот тут якраз цікава, наколькі ўвогуле зараз беларусам магчыма выбудоўваць свае падраздзяленні, агулам будучую базу для сваёй арміі менавіта на базе арміі украінскай. Таму што ну, вот, зараз мы бачым два, па сутнасці справы, вось такіх падраздзялення, да, які ўжо там маюць пэўны досвед, там, маюць пэўную структуру. Наколькі гэта, па-вашаму, можа стаць базай для далейшай разбудовы? То бок, на што мы можам разлічваць? Ці гэта можа быць толькі часткай, ці гэта просто будзе, вот, ну, зноў жа, не ведаю, як здарылася ў 2014 годзе. Ну, тут трэба разумець, што ёсць задачы нацыі, а ёсць задачы пэўнай карпорацыі. І, на жаль, не ўсе беларусы як бы здольныя падняцца як бы так да разумення стратэгіі. Так. А я, напрыклад, з каліноўцамі ад пачатку размаўляў пра тое, што калі толькі пачынаў фармавацца пагоня, разумееце, там было адразу зразумела, што это фармаванне пры інтэрнацыянальным легіёне пад эгідай НАТО. Больш таго, менавіта ў пагоню ідуць афіцеры. У каліноўцу няма афіцераў. Там ёсць проста абстраляныя салдаты. А салдата, колькі абстрэльвае, ён ад таго стратэгам не стане, разумееце? Так вот, на пачатку я ездзіў да іх дамаўляцца наконт таго, каб да вот этих афіцераў, якія ідуць у пагоню, інструктарамі даць менавіта вот тых нашых беларусаў, якія з 14 года там, якія маюць баявы досвед і пры этом нацыянальна свядомыя. У адрозненне ад тых афіцераў, як бы якія едуць з Беларусі зараз, разумееце? І мог бы падтрымацца вельмі цудоўны сінтэз аднога з другім. Ну, але ж вот задачы нацыі, задачы карпорацыі, да, атрымалася бы што, да. Ну, тут вельмі цікава, конечно, гэта такія, так бы мовіць, прэтэнзіі, але тут мне цікава проста іншае, наколькі гэта агулам можа стаць падмуркам, ці дастаткова гэтага досведа, ці дастаткова гэтай колькасці людзей нават, каб мы маглі казаць пра нейкае далейшае развіццё. Ну, тут ёсць вельмі адна шкодная такая рэч, это завышэнне і па колькасцях і па... Разумееце, вот, напрыклад... Вось Святлана Ціхановская сказалі, што гэта 1500 беларусаў зараз ваююць. Слухайте, я не ведаю, я б на место Ціхановскай, вот просто того, хто ёй падсоўвае інфармацыю, я бы падышоў вот з правай рукі, як даў бы, таму, хто ёй падстаўляе, ну. Вот за ўсімі з гэтымі, што беларусы спынілі наступ расейцаў на Кіев, ну. Да это, дарэчы, была фраза спадара Арестовича, калі я не памыляюся, з тым, што беларусы ў тым ліку спынілі наступ расейцаў на Украіну. У тым ліку, да. З вуснаў Ціхановскай это гучала інакш. Потым днямі она заявіла пра то, што это самае, што беларускія афіцэры высокапастаўленыя слухаліся загада аб увядзенні ва Ўкраіну. Ну, слухайте, ну это ж такая бздура, я не ведаю. Хай бы хто-небудзь спраўджваў тую інфармацыю, якую ёй падсоўваюць, таму што яна гэтым дыскрэдытуе сябе, ну, проста ўшчэнт. Украина уже просто смеется, ну. Ну, тут... Ну, але я не думаю, што ей падсоўваюць інфармацыю, якая не спраўджана. Мабыць, вы не валодаеце гэтай інфармацыяй. Да, конечно, да. Беларускія афіцеры, да, слухаліся загаду на ўвядзенне ва Ўкраіну. Вам самой не смешна, не? Давайте, может быть, мы вернемся, напэўна, до наших пытанняў, тому что, да, тут мы можем абмяркоўваць выказванні, ну, па якіх мы не маем інфармацыі, тут я дакладна як бы не могу сказаць, да, у мяне ёсць таксама сваё меркаванне, але тут цікава даведацца, конечно, тых, хто мае непасрэднае дачыненне да гэтых людзей, пэўна, там, нейкая інфармацыя ўсё ж ёсць. Мне цікава просто тое, наколькі агулам цяпер беларускія фармаванні могуць успрымацца як падмурак для пабудовы далейшага беларускага войска. Так вот, колькі вот у параўнанні з тым, што мы маем цяпер, я вот да чаго просто веду, трэці раз задаючы гэтае пытанне, што вось у параўнанні з тым, што мы маем цяпер в гэтых званых узброеных сілах Рэспублікі Беларусь, і вот нават мы бачым гэтыя спробы прадэманстраваць нейкую там іх баяздольнасць, ну выглядае гэта неяк, ну так сабе дарэчна.
І тут мы з другога боку бачым беларускія падраздзяленні ва ўкраіне, якія менавіта накіраваныя на ўдзел в баявых дзеяннях. І тут узнікае адпаведнае пытанне, наколькі якраз гэтага досведу і таго, што ўжо здабылі беларускія падраздзяленні ва ўкраіне, зноў жа, калі мы возьмем гэты досвед з 2014 году, вось ад гэтага будзем лічыць, наколькі гэтага дастаткова для выбудоўвання падмурка будучых узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь. Новых, бо яны. Новых, да. Ще раз паўтараю думку. Менавіта пры інтэрнацыянальным легіёне пад эгідай НАТО, вот там мы чакалі, што там якраз вырастуць афіцеры для будучай беларускай арміі. Так што, ў прынцыпе, як бы ўсё ідзе, ўсё рушыцца, разумееце? Но. А вось ўзаемадзеянне з узброенымі сіламі Рэспублікі Беларусь, якія яны ёсць цяпер. Гэта таксама, па-вашаму, магчыма там правесці, я не ведаю, нейкую рэформу, нейкую там люстрацыю, альбо гэта патрэбна будзе, як у свой час в Грузіі зрабілі з міліцыяй, проста взять, разагнаць і набраць заново. Ну, у Грузіі зрабілі больш жорстка, я чаму ведаю, таму што мне аднакурснік папаўся. Ён, напрыклад, служыў на расійскім баку, менавіта ў той час ён сам грузін, Мігрэль, Ён в гэты час ён у Сочы служыць Расія, в гэты час як бы бомбардуюць ягоную радзіму. Натуральна, у хлопца і сэрца крывёй абліваецца, і там сям'я яго, і ўсё, разумееце. І як бы так на просьбу па ўсіх лініях, што забярыце чалавека назад у Грузію, на што яны заявілі, запыталіся, які ўзрост, просто ўзрост. Кажуць, ён пры Савецкім Саюзе фармаваўся, не возьме, все. То бок, разумееце, яны просто вот это, ну, як інфармацыйны пласт, просто адсеклі вот Ну, фактычна тое самае нарабілі і з міліцыі свой час, калі была рэформа. Яны таксама адсеклі всех тых людзей, хто працавалі як бы пры старой сістэме. Хацелася б вярнуцца вось як бы да нашай вайны, да таго, што адбываецца зараз у стасунках паміж Пуцінам і Лукашенко. Вось як вы бачыце, якая роля цяпер Александра Лукашэнкі вось у гэтай вайсковым пазле, які складваецца цяпер, на што ён разлічвае? Ну, роля Лукашенко сапраўды зараз спрабуе даказаць Пуціну сваю неабходнасць. А насамрэч, за 25 год Лукашенко правёў, што называецца, предпрадажную падрыхтоўку краіны. То бок, фактычна ўсё нацыянальнае ці знішчана, ці спляжана, ці палітычнае поле зачышчана. Пасіянары ўсе выціснуты, ці хто ў турмах сядзіць, а хто проста большасць выціснутая з краіны. То бок, ну, як бы это не сумна разумець, але ж, ну, у прынцыпе, Расія, відаць, рыхтуецца да нейкай крымскага сцэнару ў Беларусі, разумееце? Вот это самае прыкрае. Наконт суб'ектнасці Лукашэнкі, нават у пытанні ўвядзення войскаў, я б, ну, так не разглядаў сур'ёз, што ад Лукашэнкі нешта залежыць. No. На маё разуменне, як бы Пуцін проста, маючы дастаткова агентуры ва ўсіх сілавых структурах беларускіх, ад вышэйшага ўзроўню да сярэдняга афіцэрства, ён разумее, што калі беларусаў накіраваць ва ўкраіну, то апроч таго, што яны будуць проста здавацца, апроч гэтага яшчэ будзе дастаткова тых, хто свядома будзе пераходзіць на бок Украіны разам з баявой тэхнікай. То бок проста ўзмацняць яшчэ і Украіну. Так што я думаю, што это можна сказаць, што Пуцін не даў каманду на ўвядзенне беларускіх войскаў. Зараз як бы так пайшла інфармацыя пра тое, што Беларусь быццам бы плануе павялічыць колькасць узброеных сіл 45 тысяч до 80. До 80, дакладна. Хацеў запытаць. Да. І ў прынцыпе, як бы Украіна вельмі асцерагаецца, што адкуль возьмуцца і дадатковыя сродкі, па-перш за ўсё на гэта, таму што, ну, як бы Беларусь, ну, не ў змозе зараз эканамічна, як бы так у 2 разы павялічыць войска. І асцерагаюцца, што это проста рускія войскі, зойдуць сюды і іх аформяць, як бы напрануць на іх беларускую форму. І плюс да гэтага яны спадзяюцца, што яны будуць мець ідэалагічны ўплыў на астатніх беларусаў. На тыя, якія зараз ёсць. Ну, это будзе азначаць фактычна акупацыю Беларусі. Так а Беларусь ужо фактычна пад акупацыяй, разумееце? І нам трэба это разумець, і нам трэба это прызнаваць, у тым ліку для таго, каб Украіна нам потым не выставіла рэпарацыю, да. Каб не сказалі, з вашага боку ляцела, ну-ка давайте это самае. Грошыкі кампенсуюць. Ну, тым не менш, заходнія краіны ніяк не спяшаюцца прызнаваць Беларусь акупаванай тэрыторыі, нягледзячы на ведаю, што вядзецца дыпламатычная праца на гэтым накірунку. Але вось само гэта азначэнне акупаванай тэрыторыі, яно так цяжка ўспрымаецца заходнімі палітыкамі. Ну, маем, што маем. Разумееце, тут багата пытанняў. Я ў свой час яшчэ, напэўна, год 18-19 Валеру Кавалеўскаму задаваў, ну, як для юрысту-міжнародніку задаваў пытанне, ці можа быць так, што
паколькі ўлада лукашэнкаўская нелегітымная, як бы вельмі даўно нелегітымная, то ці маюць шанс беларусы, напрыклад, выйсці на новскую трыбуну і сказаць, што ўсё, што нам Расія давала, это давалі грошы не нам, а Лукашэнку. Таму мы як бы даруем. І больш таго, ці можам мы заявіць пра як бы так юрыдычную ніштожнасць усіх гэтых дагароў з Расіяй. На што ён мне тлумачыў, што як бы міжнародная супольнасць так не прызнае, так, на жаль, не работае, разумееце. Таму нейкія звыклыя ёсць алгарытмы, таму напэўна, проста трэба як бы так больш рашуча патрабаваць і больш на ўсіх узроўнях. А вось гэтае таксама прыгатаванне Лукашэнкі да нейкіх вучэнняў, да, вось гэтая тэрытарыяльная абарона, так званая, вось гэта яго выказванні пра апалчэнні, гэта ўвогуле што? Таму што, гледзячы на тое, што там адбываецца, гледзячы на тое, як апранаюць гэтых людзей, якія прыходзяць у гэтую тэрытарыяльную абарону, ім хочацца толькі міластыню падаць, бо выглядае гэта проста жахліва. Яны сапраўды вераць у то, што гэта здольна там штосьці зрабіць, альбо яны свядома ствараюць для Расіі нейкую карцінку, маўляў, мы тут бурную дзейнасць развіваем. Па-перш за ўсё, это называецца нечым надзвычайным, разумееце, это сама ідзея, в прынцыпе, банальная ратацыя. Калі да гэтага на мяжы стаяла 120-ка, это наша заручча, то яе проста замянілі, як бы так, Марына Горка зараз замяніла. Чым яны займаюцца? У першую чаргу яны займаюцца акапваюць бронетэхніку, потым это самае бліндажы ў два накаты робяць, то бок чыста такія абарончыя, як бы так, падрыхтоўчыя работы. Не ведаю, хто іх так палохае, што, маўляў, чамусьці з украінскага боку нехта збіраецца быццам ісці, але ж, як бы маем, што маем. Другое, як бы так, русакі настваралі праблемаў, такая, у прынцыпе, дастаткова эксклюзіўная інфармацыя, аказваецца падрэчыцай, калі расійскія марадзёры са сваімі унітазамі даехалі да беларускай тэрыторыі, пачалі іх масава адпраўляць цераз пошту. Все ж такі тое, што грамадскасці это стала вядома, паймела як бы сваё дзеянне, прыехала куча расійскіх генералаў разам з ваеннай паліцыяй, іхняй вайсковай паліцыяй, як бы пазабіралі ў іх усё это намарадзёранае, выкапалі вялікі катлаван, это закінулі туды, яшчэ і зверху ўзялі, замініравалі. І зараз это шчасце ўсё беларусам дасталося, і беларусы тое, што, памятаеце, двое ГБшнікаў узарваліся. На жаль, час нашай праграмы скончыцца. Апошняе вельмі кароткае пытанне, так ці не? Ці войдуць беларускія войскі ва ўкраіну? Калі Пуцін загадае, войдуць. Калі не, то... Дзякуй вялікі. Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёна, кіраўнік грамадскай арганізацыі «Беларусь 2.0». Робім разам, далучыўся да нашага ранішняга эфіру. Дзякуй вам за вашу працу, шаноўнае гаспадарства.